Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Пятніца, 12:04 па беларускім часе. Александр Кнарович, блогер і палітык у нашай студыі. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Павел, дзень добры, паважаныя гледачы. Некая цішотка у вас з арнаментам. Ну, Я такое вас не бачу яшчэ. Ну ладно, гэта было добрыя людзі. Лірычнае адступленне, сябры. Як звычайна па пятніцах мы аглядаем галоўныя эканамічныя і палітычныя падзеі тыдня ў Беларусі і ў свеце. Сёння будзе і пра Беларусь, і пра свет. Пагаворым пра такі паслясмак канферэнцыі «Новая Беларусь» і пра тое, што было потым, пра тое, як адна з фракцый спрабавала зладзіць слуханні па Ціхановскай, Александр. Ну, давай, у нас Ціхановская існуе ў двух іпастасях. Першая абраная прэзідэнтка элект. Ну, для Ціхановская яна яшчэ і хатная гаспадыня, але гэта іх асабістая. Мы не будзем абмяркоўваць так. А у нас яна есть як прэзідэнт элект і есть як глава кабінета. Вось мы будзем казаць менавіта пра слуханне як главы кабінета. Ну, мы разумеем, што Дональд Туск справаздачыцца і дакладае ў польскім сейме. Ну, вот такім. Што з гэтага атрымалася? Натуральна пагаворым пра Трампа з Пуціным, якія сустракаюцца 15 жніўня на Алясцы. Вось са свеженькага вам Михаил Русы, гэта такі доўга жыхар беларускай палітыкі. Калі, конечно, паглядзець на яго адразу, таксама робіцца ўсё ясна. Сказал, што сімвалічна, што гэтая сустрэча будзе праходзіць на рускай земле. Мне здаецца, тут некая непрапрацаваная траўма ёсць вось у галаве Михайла Руса, траўма з 1867 года, калі яшчэ. Ну, ён выглядае, што быў такі трохі маладзейшы, але ўжо існаваў гэты момент. Адтуль, да, Александр II прадаў амерыканцам Аляску. Пагаворым пра то, як Лукашенко спрабаваў падставіць Пуціну плечо, ну, проста ўсімі сіламі спрабаваў некія, хаця б, як кажа Трамп, карты в рукі Пуціна ўкласці. Все, што было ў яго магчымасцях. Ну і пра іншыя тэмы тыдня таксама. Ну і пра тое, што Корж гэта новы Цой. Сёння гадавіна 35 гадоў з момента гібелі. Макс Корж гэта новы Цой. Гэта я, конечно... Я падумаю над гэтым, Александр, пакуль мы будзем абмяркоўваць іншыя тэмы. Пакуль дойдзем да гэтага, так? Шаноўныя слухачы і гледачы, нагадаю вам, што гэта абсалютна жывы эфір. Вось як мы тут сидзім і размаўляем з Александром, так і сидзім і размаўляем. Вось, вы, калі ласка, пішыце ў чат, ці згодныя вы з тым, што Корж это новы Цой, ці гэта можа быць новы хто-небудзь яшчэ іншы, ці можа быць гэта проста ніхто для вас. Давайте і на гэтую тэму парэфлексуем. Александр, што з відэа на вашым канале? Нагадаю, што у Александра ёсць уласны YouTube-канал, які так і называецца Кнарович. Звычайна па чацвяргах там выходзяць новыя відэа, а мы вось па пятніцах тут абмяркоўваем і іх таксама, разгортваем як цукерачку, адказваем на вашыя пытанні. Я зараз вас вельмі здзіўлю. Так, яно было прысвечана менавіта канцэрту Макса Каржа ў Варшаве, і я там разважаў у тым, ну, канешне, тэма была сур'ёзная, таму што 6 беларусаў, як сказаў, выказаўся прэм'ер Польшы Дональд Туск, будуць, ну, дэпартаваны, гэта гучыць так, як быццам дэпартаваны наўпрост Беларусі, але не, напэўна, ім будзе прапанована выехаць з краіны. І, канешне, для мяне была асаблівым пытаннем, ці павінны мы іх абараняць, таму што, канешне, яны парушылі заканадаўства Польшы. Ну, мы разумеем, я распавядаю відэо, што цалкам адбылося на канцэрце, да канцэрта, пасля канцэрта. Яны парушалі парадак, але яны ж нашы, яны ж беларусы. І я, ну, дзякуючы Еўрараду запыталася ў падпісчыкаў у Тэлеграме, як вы ставіцеся, трэба ли ім дапамагаць. І калі трэба, то павінны гэта рабіць беларускія палітыкі, ці ўсё ж такі гэта справа для непалітычнай дыаспары, якую, напрыклад, прасоўвае Алексей Дзекавіцкі. Зараз мы бачым яго шмат інтэрв'ю. Вось, мы запыталіся аб гэтым на тэлеграм-канале Еўрараду, я запытаўся ў сябе ў YouTube-канале, і, канешне, атрымаў вельмі дзіўныя для мяне адказы. Ну, таксама і в маём відэо я так сам закранал эту тэму. Ну і, канешне, гэта не моя музыка. Я уважліва паслухаў 2 гадзіны Макса Каржа і зразумеў, ведаеце, Павел, што ёсць некалькі мільёнаў чалавек, якія нічога не ведаюць пра Еўрараду.
нічога не ведаюць пра Павла Свердлова ці Александра Кныровича. Некалькі мільярдаў чалавек. Вочы. Я, в принципе, нават 8 мільярдаў чалавек. Ведаеце, так все дрэнна? Ну, все ж таки, калі мы вернемся ў Беларусі, все ж таки будем разважаць не на пару мільёнаў павялічыць, канешне, дакладней паменшыць гэта колькасць асобаў, якія нічога не ведаюць пра Кныровіча і Юррада, але калі шчыра, то ну ладно. Ну, але все ж таки, калі казаць... Як і пра Каржа, у прынцыпе. Таксама не ведаюць некалькі мільярдаў чалавек. Давайте так, пра Каржа не ведаюць меней людзей, чым пра Юррада. Я дарма тралірую, трэба браць, канешне, наша культурную нашу прастору, да, ну і на што вы намекаеце? Што нашмат больш людзей ведае пра Каржа, чым пра Юррада і Александра Кныровича. Я намекаю на то, што калі пазняк пасля гэтага выпадку з Каржом пішуць у сябе, абураецца гэта ўсё рускамірнае, ну там вельмі жорсткія былі словы і так далей, і не разумеюць, што ён робіць. Яго аўдыторыя вось такая, аўдыторыя Каржа вось такая, і яна вельмі маладая, але гэта не поп-певец. Гэта чаму я параўноўваю яго з Цоем, таму што ён, акрамя таго, што гэта вельмі якасная музыка, вельмі добра зроблена, не мая музыка, не мой стыль, але там, ну, працуюць прафесіяналы. Гэта яшчэ і такая асаблівая філасофія для моладзі, падобная да філасофіі Цоя канца 80-х гадоў, і гэта, канешне, філасофія існавання без дзяржавы, без всякого уліку, існавання вогул дзяржавы, вогул палітыкі і так далей. І гэта такі вялікі пласт, не ведаю, што з ім будзем, з такім падыходам. Вось, но пытанне мне все ж таки, калі мы вернемся, было пра тое, ці дапамагаць беларусам ці не, і вось калі я бачу, што у вас на канале там 65% кажа, не, нехай польскае правасуддзе робіць як робіць, у мяне падобная лічба трохі меншая, але там 52-53%, то у меня там пытанне, гэта наша такая... Чаму такое стаўленне? Я, калі шчыра, не падзяляю гэтае стаўленне, я падзяляю вось гэтае стаўленне, сфармуляванае фразай, это, конечно, засранец, але это наш засранец, ну, так. Да, то бок, ну, это, конечно, ну, давайте умоўно скажем, гопнік, да, але это наш гопнік, наш беларускі хлопец, там ці дзяўчына, я думаю, што, конечно, пераважна хлопцы, хутчэй за ўсё пакараныя, але і чаму мы... Ну, то бок, вот, улады цяперашнія, да, яны майстры выкрэсліваць людзей з беларусаў на тых ці на іншых падставах, да, вот вы неправільныя беларусы, вы несапраўдныя. Чаму мы роўна так же сама пачынаем мысліць пра тых людзей, якія, ну, вот таксама думаюць крыху. Пазняку не падабаецца корж, а гэтым хлопцам і дзяўчатам падабаецца, да? І пачаму мы вот, не будзем ім дапамагаць? Яны неправільныя. Беларусы, правільным бы мы дапамаглі, канешне, да, впісались бы за іх, а вот неправільным, вот парушылі закон, вот там спрыгнули на танцпол, да, і все выкрэслілі. Ну, мне здаецца, што это неправільна. Мне здаецца, што за кожнага беларуса, дарэчы, як дзяржава Ізраіль. Дзяржава Ізраіль впісваецца за кожнага габрэя. Ну, і асабліва за кожнага грамадзяніна дзяржавы Ізраіль. Як бы робіць усё, каб выцягнуць іх там з турмы, з закладнікаў, нейкім чынам дапамагчы. Тут есть, конечно, розніца, таму што калі гэтыя людзі апынаюцца ўжо на тэрыторыі дзяржавы Ізраіль далей, з імі пачынаецца ўжо, ну, праца наконт таго, што сапраўды парушана, якая адказнасць мусіць быць. Тут у нас выпадак іншы. Наўрад ці, калі гэтыя хлопцы і дзяўчаты там выйдуць за крату, апынуцца у Польшы у добрым выпадку, да, у Беларусі у дрэнным выпадку, з імі, ну, нейкая размова, там, разборкі нейкай па сутнасці падзеяў будуць адбывацца, да, то бок ніхто іх ужо не будзе там дёргаць за тое, што яны менавіта зрабілі на канцэрце Каржа, ці там да яго. Вось. Ну, але ўсё ж такі мне здавалася правільным у гэтым выпадку сваіх не кідаць, як так, спявае... Впісацца за сваіх. Да. Як спявае так. Макс Корж, власна кажучы, так. Адзін з галоўных вот наратываў, што вот пацана свайго мы не кідаем. І вот братэрства, вернасць, тое, власна, што прыцягвае, мне здаецца, вялікую аўдыторыю. Так феномен такая вялікая аўдыторыя. Да, ён у тым, што ён накіраваны на вось гэтых вось маладых людзей. У прынцыпе, кожны раз, кожнае такое пакаленне, яно у пэўны момант пачынае адчуваць сябе неўпэўнена,
яны сталеюць, дарослае жыццё, дарослыя праблемы, і трэба нейкую апору, трэба нейкія каштоўнасці. Яны шукаюць, ведаеце, з такого старэйшага брата. Да, малы павзраслеў. Да, ён для них менавіта вось такі. Кліпе нават, калі вы яго глядзелі, там ёсць старэйшы брат Макс Корж, які вот выцягвае гэтага, дарэчы, выцягвае хлопца, свайго малодшага брата з пастарунку з міліцэйскага, прывозіць яго дадому, там яму мама дае плюху нейкую, і вот все ізноў добра. Ну, менавіта аб гэтым і размова. І тут вы, у прынцыпе, калі ўжо так развіваць гэту думку, я думаю, што не здарма згадалі Цоя, тому что, ну, ваша цікавая думка, что это без дзяржавы все, да? Так. Макс Корж шмат разоў паўтарыў, что па-за палітыкай, там все вот это вот. Палітыкі — это палітыкі, людзі — это людзі. Это, конечно, было сказано в спічы про Беларусь і Польшу і гучала не вельмі дарэчна, але так, увогуле гэта таксама тое, на чым грунтуецца яго музыка. І Цой, ён таксама, да? То бок мы абмяжоўваем наш свет кухнямі, сигарета в руках, чай на столе, на кухне синим цветком горит газ, да, и вот там, то бок апошні герой — это той, хто жыве сваё ўласнае жыццё, ні на што не зважаючы, тое самае Корж, да, вот там выстаяць, не паламацца, з апорай на сяброў, на аднадумцаў там і гэтак далей. Так што, думаю, тут паралелі дарэчныя. Дзякуй вялікі, вы мне зараз дапамаглі сфармуляваць думку. З аргументацыяй, таму што, Александр, я быў там на стадыёне, я прасидзеў, праглядзеў увесь гэты канцэрт Каржа, і, ў прынцыпе, я быў на канцэрце Каржа на стадыёне Дынамо ў 2019 годзе. Якая дзіўная фраза, я прасидзеў на канцэрце Я Каржа. быў на трыбунах, я, ведаеце, уже все ж таки не... Ну... крыху, карацей, старават я для слэма, давайте глядзець ў вочы ўжо, вот, ды і песні Каржа на мяне ўжо ўздзейнічаюць все ж таки іншым чынам, жаданне хутчэй дэканструяваць іх, чым паддацца этим ну вот, таму все ж таки я там, ну, сидел, ну, стаял часам, конечно, падтанцоўваў там і все такое. А што нам гэта кажа? Што мы вот, памятаеце нашу гульню, якім мы годзе? Так мы у 90-м, атрымліваецца, вось на гэты момант, да? Савецкаму Саюзу застаўся годзік. Цой ужо, ў прынцыпе, заклаў у галовы людзей, што это не жыццё, гэтая дзяржава ім нічога не дае, яна не патрэбная, яна толькі перашкаджае, яна... не дае, яна засталася ў мінулым, яна нічога не дае вам зараз, так. І загінуў у сутыкненні з аўтобусам Ікарус 15 жніўня 1990 года. Корж, мне здаецца, не збіраецца. Хаця і Цой не збіраўся, ў прынцыпе. Я нават не ведаю, калі шчыра, ці магчымая сёння такая мультыплікацыя эфекту, звязаная са смерцю, ну, са смерцю творцы. Сёння, калі шчыра, такі час, што калі творца знікне, хутчэй проста его праз месяц заметуць ужо іншыя тиктокі, іншы абсалютна змест, ну... Ведаеце, немагчыма, таму што калі гэта быў 90 год, было, ну, вы памятаеце, было, калі чалавека паказалі па тэлевізоры, ён ужо папулярны. Так, то бок была вельмі невялікая колькасць крыніц інфармацыі, і таму гэта было заўважна, што сышоў там той ці іншы музыкант, спевак, філосаф і так далей. Зараз мы бачым, наколькі шмат розных крыніц інфармацыі, і таму вось гэта інфармацыйнае поле, ну, яно там на 3 парадка большае, таму ўжо немагчымы гэты эфект. Хаця для фанатаў Каржа, напэўна, так і будзе. Сябры, ну, Корж падзяліў, конечно, беларусаў крыху, ведаеце, на снобов таких і некага, хто все ж таки хоча нешта зразумець. Крыху пару слоў скажу апраўданне і адначасова не ў апраўданне Зенона Пазняка і таго, што ён напісаў пра гэты канцэрт. Ён-то, канешне, не разумее абсалютна аўдыторыю Каржа. Я думаю, што ён добра разумее, што яна нашмат большая, чым яго аўдыторыя, але ён разумее, што ён да гэтай аўдыторыі ўжо ніколі не дагрукаецца. Да? Таму Зенон проста працуе на сваю аўдыторыю і піша ёй тое, што, уласна кажучы, ёй трэба думаць тое, што яна нармальна ўспрымае, а у гэтым бабле, канешне, тое, што адбываецца на рускай мове,
рускамоўныя гопнікі, неважна адкуль, з Беларусі, з Украіны, там, з Польшчы, з Расіі, уласна кажучы, гэта тое, чаго не мусіць быць, не мусіць існаваць. Але існуе. А існуе яно неяк насуперак Зенону Пазняку і яго баблу. Вось з гэтым Зенон, калі шчыра, не лічыцца. І тут я ізноў з вамі пагаджуся. Аўдыторыя-то каржа, яна маладая. Конечно. Гэта тыя людзі, якія ўжо могуць галасаваць. Так. Ці змогуць галасаваць праз пару гадоў. І як бы, ну, калі глядзець у перспектыву там 5-10 гадоў, калі перамены ўсё ж такі адбудуцца, Зенон Пазняк, відаць, не збіраецца ўжо ўдзельнічаць у выбарах, не збіраецца бароцца за гэтую аўдыторыю, так што, конечно, ён можа казаць все, што заўгодна. Ну, так, давайте яшчэ подведзем такую рысачку. У выніку абмеркаванні у фракцыі, маіх асабістых нейкіх разваг, я для себя вырашыў, што гэта не справа для палітыкаў і гэта не справа для публічнай палітыкі. Магчыма, хтось могу паразмаўляць кулуарна з польскімі палітыкамі, але не вось так афіцыйна, але гэта справа вось такая для нейкай петыцыі. І я не знайшоў паразумення ва фракцыі. Меня увогуле запыталіся, для чаго ты аб гэтым разважаеш. Але я бачу, як моладзевы наступ, Ліза Пракопчык і іншыя зрабілі ўжо заяву. І наколькі мне вядома, магчыма, будзе некая агульная петыцыя ад непалітычнага НДГ, і тады я прапаную яе падтрымаць менавіта ў гэтым сэнсе, каб гэта было не палітычнае дзеянне, каб ніхто не аб гэтым не піарыўся, наўпрост кажучы. Ну так вот мы пераходзім да каардынацыйнай рады плаўна. Да, сапраўды, моладзевы блок выступіў з заявай, фракцыя моладзевы наступ. А хто б сумняваўся, што яны не выступяць з такой заявай. Пра нефармальную размову гэта добрая ідэя, але мне здаецца, што ў Польшчы, канешне, то бок чаму яшчэ беларускія палітыкі не ўпісваюцца за гэтых 6 беларусаў, таму што тут градус нейкай занепакоенасці і занерваванасці канцэртам Макса Каржа і тым, што там адбылося, ён такі ненармальны. Карацей, абсалютна ненармальны, і выказваюцца на гэтую тэму. І прэм'ер-міністр і экс-кандыдат у прэзідэнты. Я не бачу, каб Карль Навроцкі, прэзідэнт, нешта сказаў, але Рафал Часкоўскі сказаў, што з такімі праявамі, там, парушэннямі і гэтак далей трэба прям на карню выкарчоўваць, карацей, і гэтак далей. Так што тут, впісваючыся, можна і згубіць нейкія палітычныя ачкі, калі шчыра, і на сябе. Але з іншага боку, мы ж не за ідэалогію Каржа впісваемся, калі мы просім нейкай літасці для гэтых беларусаў, да? Іх у рамках заканадаўства Польшы, не прымяняючы, не высылаючы там і гэтак далей. Да? Мы просім літасці да беларусаў, а не мы просім палякаў зразумець Каржа, паняць, прасціць, і дараваць. Так што, ну, тут, вот калі гэты месседж сфармуляваць, ну, так, тонка і чётка, можа быць, можна было б што-небудзь зрабіць. Ладно, хопіць на Каржа. Давайте, што, значыцца, адбылося. У 2 словах перакажу. Я не ведаю, відаць, гэтую гісторыю ад самага пачатку, але 7-8 жніўня у каардынацыйнай радзе былі слуханні, прысвечаны аб'яднанаму пераходнаму кабінету. Я так разумею, Александр, это пэўная такая справаздача, да? Павінна было быць справаздача. То бок, урад, ну, вось, наш такі урад у выгнанні, прыходзіць, які ёсць парламент у выгнанні, і справаздачыцца. І гэта так вот, штогод адбываецца? Павінна было адбывацца штогод, але мінулы год чамусьці прапусцілі. Прапусцілі, да? Ну, мусіць адбывацца штогод. І я так разумею, што гэтая справаздача, далей я дам слово Александру, але я так разумею, што гэтая справаздача каардынацыйную раду, ці прынамсі пэўную частку дэлегатаў не задаволіла, і Вадзім Пракоп'еў такім зваротам, як звычайна, такім выразным, таксама даволі чоткім, даволі чотка сфармуляваным, прапанаваў правесці яшчэ адні слуханні ужо ў канцы жніўня, трохдзённыя, да, падчас якіх Святлана Ціхановская адказвала на пытанні каардынацыйнай рады, як Александр заўважыў, адзіная ў 2 пасадах, да, як прэзідэнт-элект і як кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінета.
правильны? Можа ёсць якія-небудзь Так. дэталі, Александр, і Дэталі што ёсць, было конечно. далей, раскажыце. Давайте ввогуле, каб гэта было не сумавалі нашы гледачы зараз, ввогуле што адбываецца цалкам. Калісьці, калі рабілі аб'яднаны пераходны кабінет, там было слово аб'яднаны. Хто з кім аб'яднаўся? Предполагалася, што аб'ядноўваюцца все палітычныя сілы і што гэта такія агульныя структуры, што Координацыйная рада, што аб'яднаны пераходны кабінет, было такое намаганне зрабіць аб'яднанне розных палітычных сілаў. Гэта быў 2002 год. 2022 год, канферэнцыя «Новая Беларусь», першая самая у Вільні, на якой былі Вераніка Цэпкала, напрыклад, Вольга Карыч, на якой было шмат, у прынцыпе, палітычных сіл, нашмат больш, чым было сёлета на канферэнцыі «Новая Беларусь». І тады, падчас гэтай канферэнцыі, аб'яднаны пераходны кабінет паўстаў. Я так разумею, што аб'яднаць, у прынцыпе, атрымалася хіба што Ціханаўскую з Латушкам. Гэта ўжо выглядала добра. Гэта выглядала ўжо тады нашмат у чым дасягненнем. Падавалася, што яны будуць разам даволі эфектыўна. Ну, чым, калі б яны паасобку былі, да? Яны канкуравалі так. Вось, ну далей все памятаюць, што было, адваліўся Сахашчык, там Кавалеўскі, Гарбунова, да, і так далей. Можна пералічаць. Ну, давайте да сутнасці. Карач, яны так і не, як бы, не далучыліся. Давайте да сутнасці. Пазняк, зноў жа. Глядзіце, сутнасць у тым, што мы намагаліся гэтыя гады так вот фармаваць некую агульную структуру. І ў нас гэта не атрымалася. Не атрымалася, таму што засталася толькі манаполія. Манаполія, як яе назваць, каб потым не паскардзіліся мной зноў на мяне. Так вось адбывалася вось гэтая манаполія, і гэта манаполія прыводзіць да чаго? Прыводзіць да таго, што вось былі гэтыя слуханні. Канешне, яны былі імітацыйныя, таму што ніхто ніякія жорсткія пытанні не задаваў. Наша фракцыя задавала адно пытанне да ўсіх, акрамя Латушкі, аб тым, а як вамі кіруе кіраўніца? Якія яна ставіць перад вами задачы, мэты, якія даеце ресурсы, якія КПІ у вас. І все адказы былі наконт таго, што ніяк не кіруе. Ну, то бок, ніхто не казаў аб гэтым шчыра, але ні адзін как бы прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета не сфармуляваў, якія мэты, якія ресурсы, якія КПІ і так далей. То бок, гэта азначае, што ёсць сумневы ў тым, што ёсць у нас вось такое сур'ёзнае кіраўніцтва. І, канешне, калі в фармаце рэгламенце было напісана, што прыйдзе Ціханаўская на 20 хвілін з намі паразмаўляць у канцы, гэта неяк не падобнае да размовы главы кабінета з прадстаўнічым органам. Так, і менавіта таму з'явілася как бы такая прапанова спадара Пракоп'ева аб тым, што, слухайце, калі у вас няма часу зараз, калі ўсё так вельмі напружана, давайте зробім асобнае слуханне, паразмаўляем з вами як з главой кабінета аб тым, што адбылося за апошнія 5 гадоў і што вы плануеце на наступныя 5 гадоў. Давайте, ёсць шмат дэталяў, але сканцэнтруемся менавіта на гэтым, таму што думка была менавіта ў гэтым. У нас ёсць глава кабінета, якая павінна размаўляць. Гэта ёсць дэмакратія. Ці не павінна размаўляць? І аб гэтым я скажу пазней. Мы прапанавалі, ва ўторак было агульнае паседжанне, на якім мне падаецца, што ўсе так, з нейкімі акалічнасцямі, з заўвагамі, але все агулам сказалі, давайте паспрабуем. Мы паставілі пытанне на галасаванне, і некалькі часоў усё было добра. То бок збіраўся кворум, было там больш за каля 30 было галасоў падтрымку, і здавалася, што ўсё ідзе туды, куды трэба. А потым адбыўся званок з ЦК. Ведаеце, з Цэнтральнага камітэта камуністычнай партіі, калі хто не ведае, і... Што вы маеце на ўвазе? І вечар, не ведаю, вечары ўсё перакруцілася, таму што з'явілася іншая прапанова ад офіснай фракцыі аб тым, што давайте не рабіць слуханне, а зробім сустрэчу. Сустрэчу, ведаеце, вось з кавай, з цукеркамі, з Ціханаўскай. Вельмі, ведаеце, такая бюрократычная гульня ў тое, ці гэта слуханне з адказнасцю, з пытаннямі, ці гэта, сустрэча. Можа, і кілішак віна, калі гэта будзе вечарам, так? І на маіх вачах адбылося, ведаеце, перабыванне ў палёце. 15 чалавек змянілі сваё стаўленне, змянілі галаса ў папярэднім галасаванні.
Ужо яны хацелі слуханні. Так. А потым яны ўжо захацелі просто наўпрост сустрэч. І вось для мяне гэта похараны дэмакратыі ў дэмакратычных колах менавіта ў выглядзе там сённяшніх там офіса з іншых структур, таму што я разумею, што ніякіх слуханняў, конечно, не будзе, ніхто не будзе справаздачыцца. І ведаеце, Павел, вы ж былі на канферэнцыі? Так. Былі. Бачылі палітычную панель? Ну, там все былі ў меру палітычная. Асноўная палітычная панель, дзе павінна былі быць жорсткая размова аб тым, што атрымалася, што не атрымалася, павінны былі быць спрэчкі і так далей. Тая, дзе быў Франак, Латушка. Ну, слухайце, увогуле асноўная прэтэнзія да гэтай канферэнцыі, мне здаецца, што не пусцілі там не аднадумцаў, умоўна кажучы, але ў мяне такое ўражанне, што увогуле з неаднадумцаў туды спрабавалі патрапіць толькі Сергей Петрухін і Ілля Дабратвор. Бо, я, напрыклад, не бачу... А я хто? Дык вас-то пусцілі. Хто, Александр? Вы, як пра эту апазіцыю кажуць не кішэнна, сістэмная апазіцыя. Дзякуй за абодва слова. Значыцца, это я, бачыце, пераабуўся ў паветры. Думка ідзе. Вось, то бок, пагадзіцеся, што для і я, і вы, напрыклад, калі абстрагавацца там журналістскай ролі, да? Не падофісныя СМІ? Да, мы як бы крытыкуем офіс, і в офісе нас не любяць. Але нас не любяць таксама і з іншага боку, да, за тое, што там нас лічаць падофіснымі абодвух. Да? Такая жорсткая сітуацыя, свой среди чужых, чужой среди сваіх, дакладней чужой сярод усіх. І, мне гэта, конечно, не падабаецца, тому что так даволі складна жыць. Хочется со всеми сябраваць, знаете. Хочется, каб ты і там свой, і там свой. Адбываецца наадварот. Да, адбываецца наадварот. Але, все ж таки, вы такая, прыемлемы ўзровень крытыкі, вас яшчэ можна пусціць. Да? Але, я не бачу, каб ізноў жа, каб Павел Усаў публікаваў, што яго не пусцілі. Да? Каб Оля Карыч публікавала, што яе не пусцілі. То бок яны нават не спрабавалі заявіцца, як я разумею. Менавіта ў гэтым сэнс, чаму я кажу, што зараз адбываюцца похораны. Похораны, намаганняў зрабіць шырокую некую такую рух, зрабіць нейкі рух, які быў бы так, мы по-рознаму смотрим на рэчы, але ўсё ж таки рухаемся ў адным накірункі. Менавіта таму, што і Кавалеўскі, і Усаў і самі не жадалі. А каб нехта патэлефанаваў, сказаў: слухай, нам нужна размова, сапраўдная размова. Нам нужно, каб нам супярэчылі, каб мы маглі аргументаваць, чаму так, і каб глядач, які на гэта глядзіць, мог сфармуляваць свой пункт гледжання. Для чаго нужны дэбаты ўвогуле? Для того, каб два бакі выклалі свае аргументы, паспрачаліся, і глядач ці выбаршчык, ці нехта іншы мог сфармуляваць свой пункт гледжання. Калі ў нас на гэтай канферэнцыі прадстаўлена адна лінія, адна партыя, калі ў нас не адбываюцца сапраўдных справаздач, калі ўся справаздача Светланы Ціхановскай гэта прамова матывацыйная, і не болей за тое, гэта азначае, што ў нас ідзе такое, будзе размежаванне, то есть будзе шмат розных палітычных цэнтраў, так, менавіта партыю Латушка, Ціхановскай будуць прымаць в вялікіх кабінетах, але паступова і гэта размоецца, паступова і яны прыйдуць да статуса Рады БНР, якая вельмі ганаровая, але не ўплываюць на становішча. І, на жаль, мне падаецца, што менавіта на гэтых днях і гэтай канферэнцыі адбываецца менавіта вось гэта. І, напэўна, гэта ўсё, што я хацеў бы казаць пра Коордынацыйную раду, таму што, далей паглядзім, што будзе. Мы збіраемся накіраваць запад да Светланы Ціхановскай, то ўсё ж такі яна мае такое жаданне прыйсці і справаздачыцца і паразмаўляць о апошніх 5 гадах і наступных 5 гадах, ці ўсё ж такі гэта некая размова за кавай, які у яе намеры на гэтым неяк скончыць гэтую частку палітычнага жыцця, таму што далей у нас заяўленыя
заяўленыя выбары ў Коордынацыйную раду, мне падаецца, у сакавіку, як сказаў Цёма Брухан, да іх засталося 5 месяцаў, і трэба думаць, ці ўдзельнічаць у іх, ці ўвогуле не ўдзельнічаць, таму што гэта мала сэнсу ў такой канструкцыі. Ну і ведаеце, што яшчэ я хацеў бы нагадаць там тое, што праз Коордынацыйную раду праходзіць Needs Assessments, вось гэты запыт дэмакратычных колаў на фінансаванне, і для мяне было вельмі дзіўна, што ў гэтым годзе з яго вычаркнулі цалкам бізнес. Ведаеце, ну, гэта тое, чаго я, канешне, і я падтрымліваю, што не павінна быць, што бізнес павінен падтрымліваць сам сябе і іншыя структуры, а не прасіць грошай, стоя побач з прадстаўнікамі палітвязняў, ці беларускіх СМІ, ці праваабаронцаў. Ну, вось гэта адбылося. Дзякуй Богу. Таму вось такое становішча, ці трэба на гэта неяк яшчэ рэагаваць, не ведаю, но будуць, напэўна, нейкія наступныя крокі вось на гэтых днях. І будзем казаць, што мы жывем у новай пяцігодкі, у новых умовах, і ведаеце, як я казаў на канферэнцыі, мяне значна больш хвалюе 2030 год, з чым мы туды прыйдзем. Я не веру в тое, што нехта з сённяшняй апазіцыі будзе прэзідэнтам Беларусі пасля Лукашэнкі. Ввогуле не веру, што гэта адбудзецца ўнутры. Ну і ведаеце, я там закрануў таксама вельмі дзіўныя для мяне паводзіны часткі нашых палітыкаў, у тым ліку і Латушкі, і Ціхановскай, якія казалі аб тым, што вось перамовы Пуціна і Трампа гэта наступны шанец для беларусаў, што гэта некае акенца магчымасці. Для мяне гэта не акенца магчымасці. Для мяне гэта пагроза страты беларускай незалежнасці ўвогуле. І вось зараз мы пераходзім плаўна, калі дазволіце, на Аляску. Ці вернемся яшчэ да Коордынацыйнай рады? Не, ўжо, можа быць, і не вернемся. Коордынацыйную раду можна абмяркоўваць бясконца. Я думаю, што тут мы зноў жа паставім коску, паглядзім на развіццё падзеяў. Што да вашай вот заявы пра страту беларускай незалежнасці, то мне здаецца, што любая міжнародная падзея такого маштабу мае дзве часткі, канешне. Конечно, яна сваю сутнасць мае нейкую і пагроза страты беларускай незалежнасці. Ну, давайте я патлумачу, што я маю на ўвазе, калі мы можам уже паразмаўляць пра гэта. Глядзіце, калі сканчалася Другая сусветная вайна, у Лондоне існаваў урад Польшы ў выгнанні, які не тое, што меў усе паўнамоцтвы, які быў афіцыйным кіраўніцтвам Польшы. Ён быў абсолютна афіцыйны, таму што ён працягваў дзейнасць пасля 1939 года, ён быў абраны, і з ім заключалі дамову Савецкі Саюз. То бок Савецкі Саюз яго лічыў как бы сапраўдным урадам. Не, ну Польша была акупаваная. І з немцамі ж ім было заключаць дамову. Канешне, і гэта быў сапраўдны урад. Але гэта скончылася калі? Гэта скончылася 5-го... Калі савецкія войскі вызвалілі Варшаву? Нет, пазней. Я только забыл, как июль по-беларускі. Ліпень, дзякуй. Чэрвень, ліпень. Гэта скончылася 5 ліпеня 1945 года. На пачатку Потсдамскай канферэнцыі, калі урад Вялікай Брытаніі паведаміў урад Польшы аб тым, што ён больш не лічыць яго легітымным, больш скасоўвае все стасункі з ім. Чаму? Таму што ў Польшы ўжо паўстаў нейкі іншы ўрад? Я проста не ведаю гэтую гісторыю, гэта пытанне. Гэта, ну, я патлумачу, я разумею, што ўвогуле з нашых гледачэй, магчыма, 1-2 ведаюць. Так паўставаў урад, былі перамовы паміж Сталіным і там бокам польскім. Польскі бок натуральна казаў аб тым, што слухайце, у нас ёсць сапраўдны ўрад, які мы самыя калісьці абралі, і вось ён павінен дзейнічаць. Сталін казаў, не, у нас ёсць прадстаўнікі польскіх камуністаў, і, магчыма, мы гатовыя включыць некаторую частку з таго ўрада ў наш, але нашы будуць галоўныя. Гэта былі такія перамовы, і калі асвабадзілі Варшаву, асвабадзілі Польшу, там паўстаў польскі ўрад камуністычны, цалкам прасавецкі, і у Лондона, у ЗША, у Францыі, у астатніх краін был выбар, ці прызнаць польскі камуністычны ўлад, ці прызнаць Польшу акупаванай і мець справы з польскім урадам выгнання. Яны зрабілі выбар перед Потсдамскай канферэнцыяй і дазволілі акупаваць па сутнасці Польшу вось такім афіцыйным. Мы разумеем, што гэта афіцыйны спроба. Таму і зараз для мяне вось
размову Трампа з Пуціным, яны выглядаюць так, што Трамп намагаецца некую, як заўсёды, заключыць некую дамову, як такую камерцыйную гандлёвую сделку, і ён не разглядае ввогуле Беларусь як частку за што можна гандлявацца. Ведаеце, і вось гэтая дамова наступная там праз 80 гадоў таму дамова была якая? У міры існуюць, павінна было быць 4 мировых копа паліцейскіх, так? ЗША, Савецкі Саюз, Кітай, як пераможцы ў другой сусветнай вайны, павінна была быць Брытанія, але да яе ўсё ж такі змагла далучыцца Францыя. Таму 5 краін, а не 4 ўходзяць вось у гэты пастаянны склад Савета бяспекі ААН. Ён фармаваўся менавіта з такіх вось поглядаў, з таго, што кожная краіна адказвае за бяспеку ў сваёй частцы. І вось для мяне магчыма, будзе нешта падобнае. І калі гэта будзе вось так выглядаць, то Беларусь будзе цалкам амаль афіцыйна падпаркаванне Крымля. У меня ёсць страхі, што гэта будзе значна горшае становішча, чым ёсць у нас зараз. Канешне, у гэтым не прымаюць удзел еўрапейскія краіны, але мы бачым, як еўрапейскія краіны ўвогуле рэагуюць на Трампа. Яны ведуць сябе, як, знаеце, з дурным дзіцём, так намагаючыся яго не хваляваць лішні раз, спадзяючыся, што ці перарасце, ці скончыцца. То бок я бачу, як еўрапейскія краіны вырашылі проста перасядзець Трампа і ўсё. Мне так не падаецца. Все ж такі еўрапейскія краіны вырашылі з ім працаваць. Кожны выбраў сваю тактыку. Напрыклад, прэзідэнт Фінляндыі ў гэтым плане проста узорна-паказальны чалавек, які... Ведаеце, вот круто, калі прэзідэнтам краіны робіцца просто класны чалавек, да, які бегае трыатлоны пад псеўданімам. Вот уявіць сабе, прэзідэнт триатлон, да, это там трэба праплыць крыху, пасля на ровары праехаць і прабегчы, да? Вось ён ананімна, прычым там у яго было нейкае месца ў першай дзясятцы, да? А з Трампам ён паехаў пагуляў в гольф. Вядома, што Трамп гуляе в гольф, і прэзідэнт Фінляндыі сказал: слухай, Дональд, не надо, вот саммиты, размовы, давай в гольф погуляем у тебе в Мар-а-Ларго, да, в резиденции. Я кажу, ён добра гуляе в гольф, і гэта працуе. Ён размаўляе з Трампам, я думаю, што можа быць нават нашмат больш эфектыўна, чым там падчас самміта НАТО, кіраўніцтва НАТО, якое вось на нейкім афіцыйным узроўні там нешта спрабуе, да? Бо кожная свая тактыка. Урсула фон дер Ляйен там па-іншаму, да, і гэта па-іншаму. Тут няма такого, што типа мы сидзім і чакаем, пакуль там Трамп куды-небудзь падзенецца. Рэал-палітык. Калі я так кажу, я ўсё ж таки разважаў пра буйныя краіны, пра ўвогуле паводзіны кіраўніцтва і развязы, якое ўсё ж таки, ведаеце, вось ты жадаў там 3% на НАТО, давай 5. Вось у нас 5% будуць траты на НАТО. Яны будуць у 35-м годзе. ЗША ўжо забудуць аб тым, што быў такі прэзідэнт Трамп, магчыма, іх не будуць. Но яны робяць такія крокі, каб ён не хваляваўся. І я кажу пра буйныя краіны, канешне, пра еўразвяз цалкам, канешне, Павел праў, што еўразвяз не адзіны, што там розныя палітыкі, а яны ў сябе, кожны сябе вядзе па-іншаму, але я бачу вось такое. Да, яны з ним размаўляюць, яны пагаджаюцца на пошліны, то ўсё 5-10, ніхто не ўстае насупраць жорстка. Яны спрабавалі на пачатку, пасля вырашылі, што гэта не працуе, трэба гуляць у крыху іншую, больш прадуманую хітрую гульню. Ведаеце, Александр, мне здаецца, што, канешне, пра перамовы Пуціна з Трампам на Алясцы больш варта хвалявацца украінцам, таму што тое, што там няма Украіны, то бок вось гэтая формула нічога пра Украіну без Украіны, яна проста відавочна паламалась. Вот сёння, 15 жніўня, як бы Пуцін з Трампам сустракаюцца, будуць абмяркоўваць Украіну, і вот, а што далей? Яны да нечага там дамовяцца, і што, паставяць Зеленскага перад фактам? Да? Трамп праінфармуе Зеленскага пра тое, што ёсць такі вынік, да? І што Зеленскі? Вот паглядзім.
конечно, да. Зеленскі можа стаць у апазіцыю, Зеленскі можа вайсці ў перамовы нейкія і сказаць вось гэта нас задавальняе, вось гэта нас не задавальняе, давайте размаўляць. Ну, можа прыняць там без зменаў, але ў любым выпадку гэта адбываецца без Зеленскага. Ну, а што нам важна, канешне, што гэта адбываецца без Лукашэнкі, таму што гэта думка... Гэта толькі так падаецца, што без Лукашэнкі. Гэты прывід, Мінск, колькі там, 3, да, значит, давайте я вас ізноў в Палацы Незалежнасці ўсіх прыму, гаранты бяспекі, кава вёдрамі, бутерброды нарезаю. Ну, вось гэта ў пэўны момант падавалася, ну, плюс-мінус реально. Так неверагодна. Да, калі амерыканцы прыязджалі Келак, да, ну, уласна кажучы, чалавек, які займаецца перамовамі па ўкраіне, да, прыязджаў Мінск, размаўляў 6 гадзінаў. Прабачце, толькі зараз яго выкінулі з состава. Ну, там, ведаеце, зараз просто такая дэлегацыя ад ЗША, гэта Трамп, Вэнс, Рубіо, міністр обороны і міністра фінансаў, наколькі я памятаю. Ну. Вось, значыцца. І, ну, то бок узровень, ну, не помощника, там, не спецпрадстаўніка і так далее. Так что это я бы не сказал, что прям выкинули. Ну, просто, может, он поедет, там просто будет стоять где-нибудь. Но это не важно. Карацей, сэнс у тым, что без Лукашэнкі таксама это все атрымалася зрабіць, але Лукашенко, конечно, спрабаваў всеми силами, да. Вось, напрыклад, и Лукашенко, и его генералы, да, министр обороны Беларуси Виктор Хленин объявил 13 августа, вот сегодня 15 у нас, да, 13 августа объявил, что на учениях войска будут совместно отрабатывать вопросы планирования, применения тактического ядерного оружия и баллистических ракет «Олешник». Ну, то бок, алло, Трамп, тут яшчэ вот такое вот пытаннечка ёсць, і у Пуціна ёсць ядерная зброя і арэшнік. Няхай сабе пытанне планавання прымянення гучыць з аднаго боку максімальна абстрактна, а з іншага боку в сэнсе планавання. Ну, як бы не вельмі-то гучыць. Як бы мы тут плануем, значит, арэшнік прымяняць, да? Ну, пра што я? Давайте я скажу, што Лукашенко, ну, всеми силами спрабуе Пуціну хоць нейкія карты даць, да? Ну, са свайго боку, так, падмагчы крыху, да? Я табе яшчэ патрэбны. Алло, вот, глядзі, я і пра арэшнік скажу. І ў інтэрв'ю Time я скажу, што вы ж Пуціна там зразумееце, вы его не бесіце, вы з ім асцярожна. Пуціна ж немагчыма перамагчы, ён, ну, все роўна вас перайграе, вы так што просто, ну, паслухайце, што ён скажа і зрабіце, як ён скажа, да? То бок такое праграмаванне, прагрэў амерыканцаў, да, у звязку з гэтымі перамовамі, з іншымі перамовамі. Інтэрв'ю выйшла, наколькі я памятаю, 9 ці 8. Ну, так. То бок, ну, вот все вот это вот звязано. Все ж таки ён спрабуе учапіцца. А за што? Ведаеце, ну, павінен заўважыць, што замест выдання пра Каржа я планаваў зрабіць выданне менавіта пра гэта інтэрв'ю, але некалькі людзей сказалі, слухай, ну, зрабі, трэба. Так вось, а за што ён чапляецца? За тое, каб быць полезным для Пуціна і атрымаць нейкія зноў там крэдыты ці ядравую зброю ці нешта іншае? Для чаго яму гэта? Ну, для мяне пытанне, таму што гэта такія, ведаеце, ну, зразумела, што гэта такія публічныя стасункі, я тебе дапамог, так ты ж мне потым как бы не забудься на мяне, там нешта зрабі для мяне, так далей. Але мне пытанне, а што яшчэ можа зрабіць Пуцін для Лукашенка, акрамя таго, што ён уже зрабіў? Ну, магчыма, яшчэ падкінуць пару мільярдаў за тое, што той прапанаваў не злаваць дзеда, гэта менавіта гэтая прапанова, хаця там 2 дзеда, і за тое, што ён рабіў выгляд, што ён можа камусьці чымсьці пагражаць вось гэтым планаваннем прымянення. Якое было 3 П? Планаванне прымянення. Так, я уже закрыў. Планаванне... Не, пытанне планавання прымянення. Планаванне прымянення, так. Ну, конечно, дзіўна. Конечно, арэшнік гэта ўсё так пісана па вадзе незразумела чым. Мы разумеем, што пакуль был адзін арэшнік і, падаецца, другі, які быў неўдалы пуск. Таму гэта ўсё яшчэ такая некая... Ну, не такая... Ну, нема, карацей, ніякага арэшніка. Можна планаваць
як яго прымяніць. Але то что военные павінны планаваць, ну так і нармалёва, калі у России і у США ёсць планы трэцяй сусветнай вайны з прымяненнем ядравай зброі. Дзіўна было б, калі б іх не было, таму што гэта ўсё ж такі іх праца. Гэта яны за гэта атрымліваюць грошы. Тое, што ў публічную прастору выходзіць Хрэнін і робіць такія заявы, няма ніякага іншага сэнсу, акрамя таго, які заўважыў Павел, каб намагацца неяк напужаць ці што Трампа. Так? Але калі мы звернем увагу вось той, з чаго мы пачалі, пра месца сустрэчы, то, канешне, у расійскай прапагандзе гэта месца сустрэчы, гэта Пуцін едзе вяртаць рускую Аляску. Ён едзе да нашых, там уже, ведаеце, такія здымкі з купаламі гэтых самых таких праваслаўных, яны там узгадваюць, як яны называліся, калі яны былі в этом самом у составе России. Але з іншага боку, калі ўсё ж такі забыцца пра тое, што была некая гісторыя, то аб чым сведчыць, калі адзін чалавек едзе на перамовы, на жорсткія перамовы, але менавіта да другога чалавека? Ну так вот правильно, гэта спроба пракачаць, што это руская земля, з якой мы, уласна, пачалі. Да, гэта спроба апраўдаць якраз таки тое, што Трамп праціснуў перамовы на тэрыторыі Злучаных Штатаў. А не ОАЭ, ці нейкія ці некую Саудаўскую Аравію і так далей. Нават больш за тое, на вайсковай базе. На вайсковай базе. Амерыканскай вайсковай базе. Ну, таксама, канешне, кажа, што мы не будзем гуляць у Голлівуд. Проста Пуціна не задаволілі умовы бяспекі на іншых аб'ектах, там, якія прапаноўваліся. Ну, а вот вайсковая база, гэта як бы тое, што трэба. Ну, в прынцыпе, на вайсковай базе, канешне, умовы бяспекі нармальныя. Уявіце сабе, у тэлевізоры сядзіць Салаўёў, ці Скабеева, ці Сіманян, якія кажуць, што галоўны наш вораг гэта ЗША. Яны даюць узброю Украіне, яны плоцяць за гэта ўсё. Мы ваюем наўпрост з ЗША, мы ваюем з НАТО, дзе галоўнае ЗША. Таму Пуцін ляціць на перамовы на вайсковую базу на Аляску. Уявіце себе Сталіна, які ляціць на перамовы на вайсковую базу кудысьці ў Германію. Да на Аляску, господи, ладно, окей. Куды в Дрезден. Хотя Сталин бы и на Аляску бы не полетел бы. Ну, думаю, да. Лучше до яго полетел. Александр, только вось у двух словах попрошу вас патлумачыць все ж таки гэта вось пагроза незалежнасці Беларусі ад цяперашніх перамоваў Пуціна і Трампа. Яна ў чым сыходзіць? У тым жа, чаго непакояцца, чаго баяцца украінцы, што за нас павырашаюць без нас. То бок, умоўна кажучы, Беларусь будзе часткай нейкіх дамоваў. Беларусь будзе часткай дамовы, у тым ліку з пункту гледжання, напрыклад, дапамогі дэмакратычнаму, вось нашай дэмакратычнай часткі, якая з'ехала і намагаецца яшчэ нешта ўсё ж такі змагацца, кожны ў якім у тым сэнсе, які сам лічыць сапраўдным, але будзе так. Напэўна, у ўзроўні кантактаў нашай, прабачце, дэмакратычнай супольнасці і так далей. То бок, як я параўнаў гэта з становішчам 45-го года, то бок, цалкам прыпыніцца вось гэты погляд на свет аб тым, што есть дыктатар Лукашенко, які нерукапажатны. То бок, гэта будзе некая легітымізацыя Лукашэнкі праз легітымізацыю Пуціна, праз зніццё нейкіх санкцый, такое, ведаеце, калектыўнае такое зніццё, і гэта будзе, калі не цалкам страта, то бок такое значнае паніжэнне статусу кантактаў. І я не ведаю, адкуль аптымізм у Латушка і Ціхановская, якія кажуць, што гэта не пагроза, а магчымасць. Я не бачу ніякай магчымасці, бо ніводзін з бакоў нічога не казаў пра інтарэсы Беларусі. Сябры, на гэтым мы скончым сённяшні стрым з Александром Кныровичам, палітыкам, блогерам, сябрам каардынацыйнай рады. Вельмі змястоўна і, мне здаецца, па важных справах. Дзякуй вялікі, Александр. Дзякуй вялікі, і напішыце каментар, ці вось такого кшталту стрымы гэта добры, мы будзем далей абмяркоўваць і Каржа, і гісторыю, і іншыя падзеі. І ці, на вашу думку, Корж гэта новы Цой. Да пабачэння, сябры, пакуль.